Усім прывітанне. З глыбіні інтэрнэту вітае Томаш Цудовскі. Запрашаю на спецвыпуск подкаста Hotspot East. Ja ледь могу у гэта поверыць, ale siedzу u studii z żywoj legendą białoruskiego roku Lewonem Wolskim. Dziękuję, że przyjął zaproszenie. Dziękuję, że zaprosili. Tak samo przywitanie wszystkim. Najpierw ja chciałbym poprosić przebaczenia za moją nie veľmi dobrą białoruską mowę. U żurnalistycy ja już amal 40 lat, ale naprawdę гэта moją pierwsze interwiu po białorusku. Але я ўсё разумею выдатна. І ёсць лёгкі акцэнт, але чым болей людзей спрабуе і намагаецца гаварыць па-беларуску, тым лепей для мовы і для Беларусі, мне падаецца. Я толькі вітаю гэта і мае віншаванне. Вялікі дзякуй. Па тваіх песнях і песнях гурта Ляпіс Трубецкой я вывучаў беларускую мову. Ці ёсць у цябе асаблівая песня, пра якую можаш сказаць «Гэта ўсё я»? Для мяне заўсёды такія пытанні заганяюць такі лёгкі ступар. Ну, ясна, што ты найбольш, звычайна, звяртаеш увагу на тое, што робіш цяпер вось у гэты час. Але ёсць такія песні, якія іх безліч. Я за сваё жыццё напісаў так не 10 песень, не 20, не 30, не 40, і нават не 50. І таму з кожнай у мяне нейкія ёсць асацыяцыі, як ігралі, як яна пісалася, нейкі настрой, нейкі смак гэтага жыцця, які суправаджаў напісанне этой песні. Таму мне цяжка казаць, што нейкая такая ёсць найулюбёнейшая, вось нейкая такая. Ёсць песні, які любіць народ. Гэты выбар часта парадаксальны, але мы, не мусім дакараць народ, калі ён робіць свой выбар. У гэтым выпадку. Народ выбраў калісьці «Тры чарапахі». Для мяне это была песня больш такая простая, жартоўная на альбоме, але народу падабаецца, як дзецям падабаецца простая песня, якія проста спяваецца. Вось народ выбраў гэта. Я не скажу, што это моя улюбёная песня з маёй творчасці. Калі ўжо так, няхай будзе, можа быць, маё каханне. Бо там напісана такі пераломны перыяд была, і было досыць складана. Это быў першы мой сольны такі паўнавартасны альбом. Плюс яшчэ здымаўся тады фільм «Жыве Беларусь» тут, у Польшы, у Варшаве. Крzysztof Лукашевич здымаў. Вось, і я пасля доўгай паўзы, у мяне быў такі творчы застой, і я займаўся толькі праектамі такімі, напрыклад, у Крамбамбулі я рабіў праект еўрапейскія, традыцыйныя песні, альбом «Драбадзі драбада» называецца, там у перакладзе на беларускую мову, таксама на мовах арыгіналу. Вось я нечым такім займаўся, бо мне не з уласнай творчасцю неяк тады не атрымлівалася. І тут Крzysztof і Франак Вячорка, які пісаў сцэнар часткова, папрасілі напісаць музыку да фільма. І тут нешта абудзілася, я напісаў першыя 2 песні, а потым чамусьці мне гэтае маё каханне прыйшло ў галаву. Прычым, калі я ехаў у Варшаву, это была зіма, я памятаю, я ехаў за Стэрном і ледзь паспяваў занатоўваць. Добра, што это быў хайвей, і проста ты едзеш на круіз-кантролі, я паставіў, і я там проста паспеў 2 куплеты занатаваць. My już ostawili «Тры чарапахі» i «Palony», moje kochanie, u Hotspot jest. To znakoma. Ty jeden z pierwszych rock muzykał z Białorusi, kto patrzał śpiewać wyklucznie na białorusku. Ty śpiewał i po rusku, na kolki ja wiedaju, tolki u początku kariery i czas od czasu. Gdzie ty nawrócił sam białoruskiej mowie? U czasy SSSR uroki białoruskiej mowy byli, ale da ich stawili się nie wielmi seriozna. Nie nastawniki, nie włóczni. Досыць доўгая размова, калі у нас ёсць час, часу няма. Я паспрабую класціся ў некалькі хвілінаў. За савецкім часам, безумоўна, былі урокі беларускай мовы, але яны пачыналіся толькі з 4 класы. І гэта было як замежная мова. Вось я вучыў французскую ў школе, і ось было колькі гадзін французскай, столькі беларускай. Была акурат як замежная мова. Расійская мова была кожны дзень, і літаратура была не кожны, безумоўна, дзень расійская, там некалькі разоў на тыдзень. Беларуская была значна меней, літаратура таксама. Ясна, што вучні, якія былі, у мяне была такая школа, звычайная савецкая школа, там былі дзеці, у асноўным дзеці рабочых, якія былі першым пакаленнем гарадскіх жыхароў, якія прыехалі, іхнія бацькі прыехалі з вёсак. Яны таксама нарадзіліся ў вёсцы. А тут пайшлі хто на завод, хто таксістам, хто яшчэ там нейкія. Такія простыя прафесіі вельмі. Я б сказаў, некваліфікаваныя нават. Але яны ўжо зразумелі, што ў горадзе мусіць быць расійская мова. Яны як маглі размаўлялі па-расійску з акцэнтам, там, то у нас называецца трасянка. Іхнія дзеці ўжо, безумоўна, гаварылі лепей. І яны ўжо разумелі, што ім беларуская наўрад ці спатрэбіцца. Таму да урокаў беларускай мовы ставіліся як да урокаў спеваў. Калі ты ўжо 4 класа, то для некаторых ўжо такія былі больш-менш падлеткі. Асабліва вось гэтыя дзеці такіх, яны хутка сталелі. І
І яны разумелі, што это як тая французская. Навошта ў Савецкім Саюзе ў нейкай раённай школе французская мова, ён разумее, што яму ніколі жыцці это не спатрэбіцца. Таму мы яшчэ першы год неяк усе спрабавалі вучыць, другі яшчэ туды, а на трэнаў шостых какая французская. Яны разумеюць, што я праз 2 гады пайду скончу школу эту 8 класаў і пайду там займацца дэталі тачыць у вучэльні нейкай профільнай. Таму это французская это не патрэбна, беларуская таксама не патрэбна, па-беларуску нічого нідзе няма. То бок нейкія размаўляюць мастакі, пісьменнікі дзесьці там далёка ў іншым свеце. А ў такім свеце на вуліцах паўсюль, ёсць такая рэдакцыя расійскай мовы. Это не расійская, безумоўна. Такая, як у Москве, там, ці ў Петербургу, ці ў Калузе якой-нибудь. Это расійская такая беларуская гаражліва, такая, з памылкамі. Заўсёды пазнаеш беларуса, які па-расійскую гаворыць. Таму было такое стаўленне. Такое стаўленне самае было ў настаўніцы. Яна разумела, што яна вучыць таму, што не спатрэбіцца, і яна такая... это было ў маёй школе. У некаторых школах былі настаўнікі такія энтузіасты. Яна нават дзяцей падсаджвалі на ту беларускую мову. Але ў мяне была сітуацыя стандартная для Менска, сталіцы беларускай СССР. І на гэта асабліва не звярталася ўвагі. То бок, 4 ты атрымал бы ў любым выпадку. Цяпер сітуацыя, насамрэч, мала адрозніваецца, і яна горшая нават. Таму што за савецкім часам гэтых дзяцей усіх на лета адпраўлялі ў вёску, адкуль яны паходзяць. У вёсцы ўжо была беларуская мова, таму што у вёсках былі беларускамоўныя школы. І там бабулі, дзядулі размаўляюць больш па-беларуску, чым па-трасянцы. Бо яны вучыліся ў школе, яны між сабой гавораць, залежыць ад рэгіёну, але ўсё роўна. І там яны маглі слухаць, і ўсё роўна недзе на падкорцы ў іх гэта было. Цяпер нікога, вёска вымірае і практычна вымерла, гэтых носьбітаў уже няма. Цяпер хто ставіцца да беларускай мовы як да замежнай, якая не спатрэбіцца, то ніяк не падмацоўвае, просто это пустэча ў галаве. Бо няма гэтай вёскі. Раней на вёсках просто была суцэльная беларуская мова. Ён туды праязджае, беларуская мова — это вёска, значыць. Цяпер просто яе няма. Просто ёсць энтузіазм. Болей стала людзей, які размаўляюць па-беларуску значна. Я не ведаю. Я не ведаю, 10 разоў дакладна у гарадах. Вось, і яны гэтым цікавяцца, і любы культурны чалавек мусіць гаварыць па-беларуску. Гэта ясна, калі ты студэнт, вучышся. Бо раней просто было гэта адно што. То цяпер ясна, мушу ведаць, хаця б нейкі. Але для людзей такіх як таксама, які рыхтуюцца быць проста слесарам на заводзе, там розныя ёсць выпадкі. Я б крышачку абмаляваў сітуацыю, як было раней, як ёсць цяпер, бо цяпер, таксама, як замежная ўвогуле. Цяпер расійская палепіла крыху, бо яна паўсюль, яна ў інтэрнэце, затое беларускія розныя памылкі, яны перайшлі ў расійскую, гэтую маскоўскую. Цяпер, напрыклад, гавораць, раней сказаць «я з Масквы» — гэта неверагодна, каб масквіч сказаў «я з Масквы». Не, па-беларуску так гавораць, па-украінску «я з Масквы». А цяпер яны спакойна пішуць в інтэрнэце «я сам з Масквы». Я думаю, боже, добра, што гэта такі ўплыў беларусаў-украінцаў, які проста забрудзілі расійскую гэтымі вось такімі рэчамі непісьменнымі. А чаму я адкуль? Я каюся, я з літаратурнай сям'і, у мяне бацька беларускі, больш дзіцячы, быў пісьменнік, у мяне дома шмат было беларускай літаратуры, беларускамоўнай, і бацька часта размаўляў сам па-беларуску, не ўвесь час, але часцяком. Бо для мяне это было як бы такі паралельны свет, што ёсць школа і вось тое, што там адбываецца, і вуліца, а ёсць такі вось іншы культурны, інтэлігентны свет, дзе ўсе гавораць па-беларуску. Там Барадулін, знаёмыя былі добра, сябравалі, выпівалі разам. Гэта як бы такое новость, это культурныя людзі, пісьменнікі, яны гавораць па-беларуску, мастакі, там нейкі кампазітар. Вось гэта для мяне это заўсёды было, што туды трэба імкнуцца, тому што там такі свет іншы крыху. А чаму на пэўным этапе сваёй кар'еры ты выбраў спяваць і размаўляць толькі па-беларуску? Гэта ж істотна звужае твою аўдыторыю. W minionym godzie był skandał z gurtem Pytla Pristrastia, tam wielmi popularnym u Rosji. Gurt wypuścił album na białoruskiej mowie i zajawił, że to Adgetul będzie śpiewać tylko po białorusku. Geta wyklikała oburenie u mnogich fanatów z Rosji i innych ruskомовnych krain. Гэта просто добра характарызуе гэтых аматараў з Расіі. Я не магу зразумець. Напрыклад, калі браць наогул гэтая расійская
поп-культура і шоу-бізнес, яна вельмі спецыфічная такая. Яна больш скіраваная да ўласных выканаўцаў. Яны вельмі неахвотна прымаюць нейкіх з іншых краінаў. І потым, ну, вось ёсць такія рэчы. Як здрада, яны ўспрымаюць тое, што гурт цалкам беларускі пераходзіць на родную мову. Што такое дзіўнага? Я не магу зразумець. Раней было такое, што расійскія прадусеры прымушалі Воплі Відаплясова у альбом уставляць абавязкова нейкі адсотак расійскамоўнага рэпертуару. Для Вопля ўжо тады, в 95-м годзе, я памятаю, это было. Для іх гэта было абсалютна неуласціва, і вот вся эта разынка іхняя, она гублялася в этих расійскіх песень. Это было неяк выглядала ненатуральна і неяк каструбавата. Вось, але яны вот мы паставілі галачку, яны праспявалі по-расійску. Тое самае гурт Крама беларускі, ён на пачатку 90-х, пачынаючы таксама з 95-х, яны атрымалі нейкі там сур'ёзны прыз на фестывалі, фестываль называўся «Пакаленне», здаецца. Вось, і яны ўвайшлі ў гэты расійскі такі рок-шоу-бізнес пасля гэтай перамогі. Ну, іх паступова адтуль выкінулі, але спачатку яны таксама сказалі, вы мусіце перакласці частку рэпертуару на расійскую мову. Яны хадзілі, я памятаю, што рабіць? Ну, это ж будзе прафанацыя. Это ж, ну, мова, она таксама дае гучанне песням. І яны спрабавалі па-ангельску, таксама, бо прыїжджаў ангельскі прадусер. Была тая самая сітуацыя. Хаця яны ігралі досыць традыцыйны такі рытм-блюз, але па-ангельску оно не гучала чамусьці. Можа, там, не таму, што акцэнт, а таму, што неяк оно не тое было. Па-расійску тым болей, но яны не пераклалі. І ўрэшце іх так ціха-ціха, ну, за некалькі гадоў яны іх адтуль выкінулі. Але, ну, вось ёсць такое, што абавязкова трэба, каб было па-расійску. Тое самае зрабілі яны з Малдовы, з гуртамі. Яны казалі, што ну, добра, ну вот зрабіце кавер на кіно. Тады уже навучаныя горкім досведам Воплі Відаплясова зрабілі па-украінску просто кавер на Цоя. Здобшы здуб, яны просто взяли, ну, па-расійску. Цэлы альбом, здаецца, іх па-расійску быў. І гэта, ну, гэта беспаспяхова, таму што просто гэта шляху нікуды, на жаль. Бо расійскі шоу-бізнес, гэта, ну, такая досыць спецыфічная штука. Нават украінскі шоу-бізнес, ён прыймаў іншыя мовы. А там склаўся шоу-бізнес за гэты час, пакуль у нас дыктатура была, і дзяржаўны шоу-бізнес, дзяржава разбіралася шоу-бізнесам, так і не разабралася ўрэшце рэшт. Але украінскі рынок прыймаў па-расейску. Для Пестробіцкой спакойна туды ўвайшоў з расійскамоўным цалкам рэпертуарам. У іх не было яшчэ беларускамоўных тады песень. І ён талерантны быў рынок. У іх свае выканаўцы па-расійску шмат хто спявалі. І, ну, нічого, нормально. А вот расійскі не. Толькі па-украінску, толькі па-беларуску. Не, так не пойдзе. Трэба па-нашаму, каб был. А мы чаму перайшлі? Мы перайшлі, я памятаю, па-першае, быў цікавы эксперимент для нас, што тады ўжо мы на рэпетыцыі гралі досыць цяжкаватую музыку, бо мы пачыналі з такіх рок-н-ролаў просто. Было просто іграць, і оно на слыху. Вось. А потым нас пачаў заносіць какие-то hard and heavy, ну, ці цяжкі панк, нейкі хады гітарныя. І хацелася туды нейкі такі тэкст, не такі, як «Машина времени», а штосьці такое, ну, сваё. І мы зрабілі эксперымент, напісалі песню «Лабірынт», такую, я напісаў тэкст і мелодыю. А потым пайшло, і мы падумалі, што паколькі мы пачалі гэтым досыць позна займацца, ну, я пачаў, калі было 15, а астатнім было 16, 17, і гэта ўжо, ну, пажадана 13-14. Мы зразумелі, што мы уже так уже віртуозна граць не здолеем ніколі, хутчэй за ўсё. То бок мы не кепска іграем, тады яшчэ кепска ігралі. Ну, але хутчэй за ўсё будзе нейкая такая столя, якая нам у гэтым сэнсе так, віртуозна валоданне інструментамі не атрымаецца скарыць публіку. Потом трэба штосьці іншае, мы падумалі, о, беларуская мова можа нам дапамагчы в гэтым сэнсе, што мы будзем такія адзіныя. Хто па-беларуску, і на той час песняры уже это было, это ж такія старыя уже там нейкія зусім. Рэдкія беларускамоўныя песні ад нейкіх іншых вакальна-інструментальных ансамбляў тыпу «Верасы» зусім не ўспрымаліся. Ну, песняры яшчэ добра, там музыканты выдатныя. А гэта, ну, это зусім вя для нас, это было зусім нейкае такое пачвара нейкая, не зразумела што. Ну, і мы падумалі, што мы, вось, калі будзем па-беларуску, і такія тэксты і праблемныя, і разумныя, калі будзем пісаць, то будзем не блізкія пэўнай частцы народу. І наогул будзем цікавыя, таму што мы па-беларуску. Ну, оно і апраўдалася ўрэшце рэшт. А мы не думалі пра пашырэнне нейкай аўдыторыі. Бо ты калі
калі малы, какой пачер. Вот хочацца тое данесці, што ты на дадзены момант просто здольны зрабіць. І так і рабілася. Приведу словы расійскага гурта «Тараканы». Вокалист Дмитрий Спирин спевал, что песни кули спыняют, а песни могут останавливать бомбы. Это по-русски. Музыка и культура сапраўды уплываюць на геапалітычныя гістарычныя падзеі, іншымі словамі, на дзеянне палітыкаў. Безумоўна, все ўплывае. І літаратура, і музыка, і выяўленчына мастацтва. Все неяк уплывае, ясна. Але ўплываць на такіх вар'ятаў, якія цяпер кіруюць светам, то я не ведаю, што там можа ўплываць. Ну, Лукашенко тое, што я просто дам 100%, што ён рок-музыку не можа ўспрымаць. Ну, это можа быць і добра, таму што ніколі з намі не праводзілася ніякай працы, як з расійскімі музыкамі. Бо з расійскімі спецыяльна там былі людзі, якія іх апрацоўвалі, якія паказвалі, што вось якая ў нас культурная, адукаваная ўлада. Не сам Пуцін, а там іншыя людзі. І, як мы бачым, вельмі шмат людзей сярод музыкаў, яны добра паставіліся да гэтых прапановаў, мякка кажучы. Вось. У нас такого нічого не было. Гэта рок-музыка ці проста сучасная музыка і беларуская ўлада — это два полюсы абсалютна іншыя, абсалютна розныя. На это проста не ўспрымаюць. Для іх это шум. Таму, што мы ўплываем, на іхніх, можа быць, мы дзяцей ці ўнуках уплываем, і праз гэта, можа быць, можна нешта вырашыць. Але, ясна, што я раней пра гэта не думаў і саромеўся гэта. Бо калі кажуць, што вы ж вучыце людзей беларускай мове, мы просто робім тое, што нам падабаецца, якую мы каго вучым. Потым атрымалася, што сапраўды людзі вучыліся на гэтым, і людзей это натхняла шмат на што. Я думаю, што не 1000 людзей слухала этой песні і расла на гэтым, таму, ясна, што нейкі ўплыў, безумоўна, ёсць. Я спадзяюся на гэта, прынамсі. І мне людзі пра гэта гавораць. І гэта, мне здаецца, што мы кепскаму не вучылі ніколі. Калі так, то я рады. Наўпрост уплываць на якога-небудзь, не хочацца нават казаць, расійскага верхоўнага жраца, я думаю, што проста немагчыма. Бо там, вельмі спецыфічны склад розуму у чалавека. Я часто хаджу на канцэрты беларускіх гуртаў у Польшчы, таму што яны выдатныя, харызматычныя музыкі. І таму, што гэта нагадвае, рок-музыка значна больш, чым проста вар'яцкая забава, грошы, алкаголь або падбірanie дзяўчат. У Польшчы я апошні раз адчуваў такую канцэртную атмасферу у 80-х годах. Калі ты граеш у Польшчы ці в заходняй Еўропе, ты адчуваеш, што для беларусаў у эміграцыі гэта сапраўдная свята, амаль што вяртанне на родзіму. Магія ёсць, безумоўна. Ёсць такая магія, яна яшчэ абвострана тым, што такія абвостраныя самі пачуцці ў людзей. І ў Менску раней, у беларускіх гарадах раней таксама былі абвостраныя гэта пачуцці, таму што людзі, якія хадзілі і ходзяць на канцэрты, яны чуйныя да несправядлівасці, да гэтых усіх неправільных рэчаў, якія адбываліся і адбываюцца ў Беларусі. Яны там таксама, это все пакуты такія, як бы душэўныя. І это супадае з нашай хваляй, з нашым тэкстам, з нашай этой музычнай хвалі, якую мы даем. І гэта была, безумоўна, не проста танцы там на дыскатэцы пад нейкі зададзены рытм. Гэта крыху іншае, это больш такое, я не побоюсь, это слово духоўнае, можа быць нейкая рэч. То цяпер раней было крыху не так на захадзе. А цяпер таксама тут вельмі шмат беларусаў, вельмі шмат у іх такія адкрытыя душы. Радзіма з імі абышлася вельмі непрыгожа. І яны адкрыты да ўспрымання гэтага ўсяго. Шмат хто з іх раней не хадзіў на канцэрты наши. І яны не вельмі разумелі, што мы хочам, чаго, за што мы змагаемся, можна ж нармальна жыць, но потым жыццё показала, што нармальна жыць все ж таки напоўніць у Беларусі немагчыма. Яны тады шмат што зразумелі, і зразумелі тое, што мы калісьці і цяпер хочам вам сказаць, я это вельмі рады. Безумоўна, ёсць такая магія на любым канцэрце замежным, што ў Злучаных Штатах, што ў Варшаве. Ты ўжо шмат гадоў эмігрант. Колькі гадоў прайшло? Смешна казаць. Я мог бы даўным-даўно з'ехаць, але я да апошняга трымаўся, але я ў кожным інтэрв'ю, калі мне пыталіся, чаму не з'ехаў, я казаў, што я не з'ехаў, таму што ніяк мне не з'язджаецца, але я не выключаю таго, што давядзецца з'ехаць, калі будзе ўжо зусім там прыцісне. Калі будзе непасрэдная небяспека для мяне ці для чальцоў маёй сям'і, то я не выключаю такой магчымасці, што мы з'едзем. Тут сапраўды быў такі момант, што
Хаця мы, калі выязджалі, мы не выязджалі назаўсёды. Мы ехалі на некалькі канцэртаў. Але потым складалася такая сітуацыя. Пачалі арыштоўваць і надоўга музыкаў, і мы зразумелі, што пакуль лепей пачакаць. Потым яно расцягнулася. Колькі мы прыехалі 21 годзе у сярэдзіне лета. Некалькі гадоў таму ты прысвяціў асобны альбом беларускім і замежным эмігрантам. Можна сказаць, што у цябе шмат дыстанцыі dla tej sytuacji. Tam szmat gumaru, ale tak samo i garyczy. Czego ciebie najbardziej nie chapaje poza межами Białorusi? Ja miarkuję już to szmat czego. Так само такая размова можа быць доўгая, асобнае інтэрв'ю, можа, чаго не хапае, чаго не хапае. Пытанне, што мне ўсяго не хапала ў Беларусі. Усяго, мне не хапала свабоды, я не мог нормально дыхаць там. Там быў татальны кантроль з пэўнага часу, гэта быў татальны кантроль усіх канцэртаў, усіх любых выступаў. Пэўны час проста немагчыма было нічога рабіць. Нават у маленькім бары нельга было выступіць, таму што на тых, хто... Забарона. Так, была просто поўная забарона. Всякія былі выпадкі, карацей. Доўга распавядаць пра гэта. Як бы даводзілася там таксама жыць, як ва ўнутранай эміграцыі. Ты ж не будешь свободно ходить, тебе не дают играть, хтосьці сядзіць, адсочвае все твои кроки, нейкая тетка там на працы просто сочыць, каб ты нідзе не выступіў, она потом тэлефануе ў гэты клуб, дзе ты збіраешься выступаць, дзе написали там одно слово, что можа быть будзе Левон Вольскі, потым тэлефануе, вы что, хочете позбавиться бизнеса свайго? А что такое? Отмените это концерт? Конечно, добра. Былі такія, хто ішоў на суперак, не, мы все равно правядзем. На завтра праходзіць камісія, там, пажарнікі, санстанцыя, все это из КГБ яшчэ капітан. І гавораць, цяпер вы зразумелі, што рабіць, а што лепей не рабіць? Безумоўна, мы зразумелі пасля штрафа гіганцкага. Это лёгка разумеюць. Таму я не магу сказаць, што тое, што было там, мне это вось так там хапіла з галавою. Тут якраз тое, што гэтага няма, мне вельмі прыемна. Што спакойна ты збярэш залю ці не збярэш залю. Залежыць толькі ад тваіх здольнасцяў. У тым ліку і здольнасцяў піарных нашай каманды. Мы здолеем прапіарыць, сабраць канцэрт, ці будзе меней людзей. Але няма такога, што уплываюць нейкія яшчэ іншыя сілы, на якія ты ўплываць, пры ўсім сваім жаданні не можаш. І гэтага няма, і гэта выдатна. Іншая справа, што некаторых няма рэчаў. Я так прызвычаюся да такого падвоенага існавання ў горадзе вялікім і паралельна ў вёсцы яшчэ па-за горадам. Не вельмі далёка, 50 кіламетраў ад горада, але там іншае паветра, іншая там прырода, лес, поле, там рэчка, там зусім іншыя рэчы, па-іншаму цячэ час, па-іншаму пішацца там. Тут гэтага, на жаль, няма. Мы там выкарыстоўваем усе магчымасці, каб выехаць куды-небудзь там да сяброў, але тым не меней. Там это было сваё, і калі хочаш, можна было ўсё кінуць, паехаць туды на некалькі дзён, там адпачыць, там падумаць, калі што. Вось гэта асноўнае, чаго не хапае. Просто раздражняе тое, што нельга прыехаць да хаты. Каб мы паехалі раней, напрыклад, калі не было такого прыгнёту і ўсё не адсочвалася. Пару разоў на год там маглі ездзіць, адведаць родных, там з сябрамі паразмаўляць, які там засталіся, і вярнуцца назад, то это б зусім было так. Не было б такіх эмоцыяў. А тое, што гэта нельга зрабіць, вось гэта непрыемна. І гэта асноўнае, вось тое, што проста туды дарога перакрытая, на жаль. І, безумоўна, тое, што ўжо там капаюць, ужо ёсць нейкая крымінальная справа, гэта усе разумеюць, што у турме мусіць сядзець ты, хто узурпаваў уладу і незаконна правёў некалькі выбараў, у тым ліку і рэферэндум пра статус беларускай мовы і все астатнія пункты этого рэферэндума, якому, дарэчы, 30 гадоў спаўняецца вось цяпер. Это было незаконна, бо это было неканстытуцыйна. Канстытуцыя не дазваляла выстаўляць на рэферэндум пытанне, дзе разглядалася змена дзяржаўнага ладу і асноўных дзяржаўных там нейкіх інстытуцыяў. Напрыклад, мова, она не мусіла выстаўляцца на рэферэндум. Пашырэнне паўнамоцтваў прэзідэнта немагчыма было выстаўляць. Карацей. Я не скажу, што мне не хапае менавіта Менска, там, нейкага там сервіса, ці нейкіх прадуктаў. Я не бачу розніцы. Я не разумею людзей, якія там пра нейкі зэфір гавораць нешта. І мне это абсалютна не зразумела. Ёсць, я магу з'есці, няма, я магу там гадамі жыць без этого зэфіра. Але я не ведаю, некаторыя людзі прызвычаіліся, ім, напэўна, гэта. Я пачаў гэты падкаст, таму што, на маю думку, незалежны рок з Беларусі, Украіны, даже Расіі, культурна значна бліжайшы палякам, czym na przykład brytyjski rok. Jak ty думаешь, czemu u Polsce tak mało słuchają muzyków z Zabuku?
Но справа ў тым, што такая сітуацыя і ў нас, і, на жаль, гэта такая дэзінтэграцыя гэтых краінаў суседніх, якія мусяць выдатна ведаць музыку суседняй краіны. Так неяк здарылася, на жаль. А у вас літоўскіх выканаўцаў таксама ж не ведаюць, не? Латышскіх. Ну, ось я хацеў сказаць, што тут, таму што розніца дзяржаўнага ладу гіганцкая паміж Польшчай і Беларусю. Там дыктатура ўсё ж таки такая, тоталітарызм цяпер ужо. Больш іншая зусім. Тут ёсць такі парадокс. Я, напрыклад, вельмі не люблю Савецкі Саюз, бо я яго захапіў, я там пэўную частку пажыў, нават не дзіцёнкам, а ўжо там юнаком, і падлеткам, і такім, юным чалавекам. Нават служыў у войску савецкім. І я просто это все ненавіджу, не тое слово, я ведаю, што гэта такое, што гэта за грамадства, я не ідэалізую, як некаторыя людзі, якія майго ўзросту, яны глядзяць з вышыні гэтага ўзросту на сябе маладога, і все ж было такое добрае, такое смачнае, трава зялёная, неба там блакітнае. Гэта не так, это сапраўдна імперыя зла, насамрэч. Дзе татальны дэфіцыт, да людзей ставіцца як да смецця, і все такое іншае. Але тады такі парадокс, што тады слухалі ў Беларусі польскую музыку. Калі лавіць голас Амерыкі, ці то BBC, ці то Deutsche Welle, вельмі этой перашкоды, глушылкі, вельмі цяжка. Яшчэ словы ты чуеш, як там распавядаюць пра акадэміка Сахарова, там пра ўсё гэта. Але музыку слухаць было, сеў наўгародцу по BBC, это вельмі цяжка было, таму што, што там за рыф, там... Польскае радыё да нас даходзіла, і па Польшчы круцілі і польскую музыку, і рок у тым ліку, і сусветныя розныя хіты. Electric Light Orchestra, напрыклад, як мінімум. Genesis. І мы, безумоўна, там, напрыклад, на лета нас адпраўлялі на Бульбу, калі мы вучыліся. Мы бралі транзісторны прымач, і все это слухали лата з радыем, там, лісты пшыбоев. І все ведалі Lady Punk, все ведалі Манам, усе ведалі просто. А гароднія і там Бересце, заходні рэгіён, то это, як родныя гурты все роўно былі. Мы таксама, у нас вялікі быў вельмі ўплыў і ў Мроі, і асабліва Бонды, вельмі вялікі ўплыў быў польскай музыкі, асабліва Lady Punk, іх гітарныя рыфы, напрыклад, падыход гэты, як два гітарысты іграюць. Тады сапраўды, вельмі комбі, слухалі ўсё это польскае. Такая радыёпраграма на беларускім радыё, дзе досыць якасна два вядоўцы распавядалі пра гурты з іншых савецкіх краінаў. Прынамсі, пра эстонскі рок. Это была вельмі сур'ёзная з'ява, таму што ў адным Талліне было 200 рок-гуртоў. Для нас гэта, дзе было там 2, ці 3, можа быць. Для нас это было просто... І фільмы паказвалі яны. Просто такія ў кінотэатры можна было схадзіць і паглядзець мастацкі фільм пра фестываль рок-музыкі ў Талліне. І там все эти гурты былі адразу там. І потым былі такія агульнасавецкія, позні Савецкі Саюз, канец 80-х, былі такія агульнасаюзныя зоркі, якія спявалі па-эстонску спакойненька, там Magnetic Band і Gunnar Grabs. І тады гэта як бы все было на слыху, і ведалі. А мы ездзілі ў Украіну шмат тады таксама ўжо зброяй. Там ведалі нас, мы ведалі іх, мы нейкі абмен нават быў. Это парадокс, што калі скончыўся Савецкі Саюз, і калі можна было свабодна все гэта наладжваць, яно чамусьці абарвалася. Я не скажу, што мы не контактуем там з польскімі музыкамі. Безумоўна, я іграў піджамы порно уже там 3 разы на ўрадзінах. Я знаёмы і з Казікам, і шмат з кім, і з Мунькам. Не скажу, што і з Арганкем. Мы не сябруем, але мы прыяцелі. Калі мы бачымся, мы досыць... мы знойдзем пра што паразмаўляць. Але раней это было болей гэтага ўсяго, гэтых ведаў. У Беларусі ёсць людзі, якія ведаюць польскую музыку, і сучасную таксама. Але гэта такія аматары менавіты гэтага. Бо маса абсолютно не арыентуецца. Раней кожны ведаў Марылю Радовіч за савецкім часам. Это вось кожны. Просто і там пакаленне там 40-гадовых таксама. А, Марылю Радовіч, так, это польскае. Цяпер нават смешна пытацца. У цябе шмат розных музычных твараў, 50 Shades of Lavon. Ці гэтыя жанравыя змены вынік розных этапаў творчага станаўлення, ці розных настрояў, а можа, некай іншай прычыны? Я вось, можна сказаць, здымаю капелюш перад гуртом AC/DC, потому что яны ўсё жыццё граюць прыкладна адно і тое ж. І гэта так класна, мне вельмі падабаецца. Вось яны выйшлі на эту сцяжыну і па ёй ідуць. Я, на жаль, так не ўмею. Мне хочацца неяк разнастаіць штосьці іншае, кудысьці ў іншы жанр зайсці, там іншы праект зрабіць зусім, можа быць, і не рок, каб там быў. Потым вярнуцца назад. Я такі чалавек, не той, каб разнабаковы. Можа быць, настроі розныя сапраўды.
сапраўды, але мне нудно займацца адным і тым же ж пастаянна, ось адно і тое ж. Вот мы играем поп-панк, напрыклад, я буду ось весь час гэты 5 акордаў эксплуатаваць. Ну, не вельмі цікава. Хочацца іншых жанраў, іншых фарбаў, іншых палітраў. Таму, можа быць, я кагосьці гэтым расчароўваю, таму што, напрыклад, калі выйшла першая Крамбамбуля, то фаны НРМ, о боже, што гэта такое? Што за попсня страшная? Потым прызвычаіліся. Ну, Крамбамбуля, кстати, вяртаецца на сцэну. Так. Раскажы пра гэта падрабнязней. Калі пачаўся гэты новы гістарычны перыяд з тымі жудаснымі рэпрэсіямі ў Беларусі, з этой хвалі эміграцыі, дзе там мільён чалавек з'ехалі, і потым яшчэ вайна пачалася в Украіне, то здавалася, што такім легкадумным песням, можа быць, не варта, не зусім месца ў жыцці. То калі гэта ўсё ўжо пераваліла за 4-й год, то мы падумалі, столькі часу сумаваць просто так это нельга, трэба даць народу адпачынак нейкі ўсё ж такі, хутчэй за ўсё. Тым болей, што Крамбамбуля, апошні альбом запісаны ў 14-м годзе і выдадзены ў 15-м «Чырвоны штраль», ён ўсё ж такі пра партызанскую барацьбу увесь там і антысавецкі супраціў. І мы подумали, што акурат у гэтым годзе 10-годдзе гэтага альбома мы подумали, што зробім канцэрт, а там паглядзім, як пойдзе. Тут же запрасілі яшчэ на Тутак, беларускі такі фестываль на Беласточчыне, і тут же яшчэ запрасілі на Край фестываль на пачатку восені, таксама праводзяць нашыя пракатчыкі. Чаму не? Вось гэта адыграем, там паглядзім. І нарадзілася новая песня, мы запісалі сінгл, таксама такі матывацыйны, партызанскі, і цяпер час такі, і ён досыць даўно такі, што Крамбамбуля цяпер не проста такая дурацкая, там, п'яная, вясёлая, цяпер все это перанеслася кудысьці ў лясы, ў палі, і у партызанскай форме нейкій, з трафейным шмайсерам. Ty i twoja żonka, obodwa poety. Jak żywiec razem dwóm takim odczuwalnym ludziom, jakie powinny twardo stajać na ziemi? Wyżywiacie zamiarzo i wiadziecie biznes? Які это цяжка назваць бізнесам такі, можа. Я, напроч усяго, я менеджер, і, можна сказаць, прадусер, она генеруе таксама ідэі. Калі яна нешта піша, она можа мне запытацца парада, я магу яе запытацца. Это вельмі вялікае шчасце. Таму што мне бывае такія сумневы, я думаю, можа быць, это так не... І на ёй правяраю, почитай, паглядзі. Она говорит, не, вот тут спатыкаюся, тут трэба нешта памяняць. Тое самае яна мне паказвае, як, вось гэта. Я магу сказаць, тут рыфма недакладная, лепей памяняць. Гэта вельмі класна, што можна дапамагаць адно аднаму. А ёсць у нас супольныя таксама праекты. Напрыклад, мы зрабілі такую дзіцячую кніжку «Ашуканкі». Я там намалявала проста ілюстрацыі да яе, бо я яшчэ мастак. Я напісала такі новы жанр, вынайшла для дзяцей ашуканкі, всякие такія непраўдзівыя всякие такія рэчы. І самі сабой напрошвались такія несур'ёзныя ілюстрацыі, я это все зрабіў, і амаль што наклад весь уже распрададзены. Калі это назваць бізнесам, то так, гэта бізнес. Ty nie думал ты пра песні па-польску? Ty ж вельмі добра размаўляеш па-польску. А рок-бардаў в гэтай краіне сапраўды не хапае. Я не тое, каб добра размаўляю па-польску. Я не скажу, што вельмі кепска, так на сярэднім узроўні, бо у мяне польская моя не вельмі развіваецца, бо раней, калі ты прыязджаеш у Польшчу, ты весь аточаны польскім асяродкам. У нас была менеджер НРМ Полька з Познані. Все музыкі, все такое было польскамоўнае, то цяпер тут настолькі беларускамоўнае кам'юніці вырасла, што польская мова толькі на ўзроўні побытавым такім. Але веды ёсць, я без праблемаў чытаю любы тэкст, там, альбо слухаю песню. Мы думалі, менавіта ў Крамбамбулі, можа быць, штосьці перакласці, і нават робім крокі ў гэтым накірунку. Штосьці сур'ёзнае перакладаць з праекта Вольскі, напрыклад, там, ці са старога НРМ. Так гэта невядома, як это будзе ўспрынята беларускай публікай. Хаця яна врэшце прызвычайваецца да ўсяго. Але ў Крамбамбулі, я думаю, што гэта можна было зрабіць, таму што ў Крамбамбулі былі эксперыменты на розных мовах песень, у тым ліку і на польскай, і не аднойчы. Таму гэта было, можа быць, неяк і арганічна для Крамбамбулі. Зараз паглядзім, ці праект будзе развівацца, ці ён будзе жыць, а тады ўжо будзем, хутчэй за ўсё будзем у гэтым накірунку рабіць крокі. Мы ўсе жывем у Польшчы, апроч саксафаніста, які жыве ў Вільні. Глупа не перакласці нейкія песні. Тым болей сугучныя. Гэта здаецца, што это так далёка Беларусі, Польшчы. Мы жылі ў адной дзяржаве вельмі доўга, значна даўжэй, чым з Расіяй мы знаходзіліся потым у адной дзяржаве. Таму ментальнасць яна вельмі блізкая.
І мова вельмі блізкая. Просто беларускую тут ніхто не чуе. Таму яна не зразумела. Это як з чэшскай. Ты першы раз праязджаеш туды, і ты, боже, нешта зразумела, але нешта і нічого не зразумела. А потым на 7-й раз ты ловішся на тым, што ну все ж ясна. Сам ты гаварыць не можаш, але разумееш практычна ўсё. І тым болей, калі чытаеш. Tak, jakie u ciebie plany na bliżejsze miesiące i gady? Czym nieuzabawia nas zdziwić Lewon Wolski? Ну, задачы здзіўляць вас няма, але трэба сябе здзівіць нейкай спачатку нейкай задумай, а тады ўжо і вы здзівіцеся. Я планую выставу карцінаў, можа быць, на пачатку восені, бо я зараз актыўна працую в этом накірунку, і нават выкарыстоўваю, що я раней працаваў акрылам, бо так можна дома, потому что не моцна пахне. А цяпер Яна знайшла памяшканне, і я раблю такі цыкл алейных уже працаў, такіх больш традыцыйных. Ну, паглядзім. Вось гэта адно, што звязана з музыкай. 31 верасня запрашаю ўсіх у Вільню на канцэрт Крамамбулі, 10 гадоў чырвонаму штралю, новая песня, будзе іншы трубач, такі з Нью-Йорка трубач, які чамусьці у Варшаве знаходзіцца. Цяпер вось мы яго знайшлі, і ён згадзіўся з намі супрацоўнічаць. Так што я запрашаю. Гэта такі доўгі канцэрт, больш за 2 гадзіны. Першае аддзяленне будзе чырвоны штраль, а ўжо другое аддзяленне будзе розных гадоў песні. Вось увосень, у верасні, кастрычніку плануецца акустычны тур па Злучаных Штатах. І такі сур'ёзны вельмі тур, 1,5 месяца. Прычым там будуць гарады, дзе я ніколі не бываў і ніколі не думаў, што нават пабываю. Там Тампа, напрыклад, там ці Атланта. Раней гэта все звужалася такімі Нью-Йорк, Вашингтон, Ди-Сі, Філадельфія, Сан-Франциско, ну и Лос-Анджелес. Так постоянно это было весь час. А теперь такі пашырана там больш за 15 гарадоў. Вельмі цікава это, як оно будзе. Тых, хто, можа быць, будзе слухаць з Злучаных Штатаў, таксама запрашаю. Ну, лето... Нешта там ёсць. Я, звычайна, не запамінаю ані даты, ані канцэрты, займаецца Яна. Я заўсёды перапрашаюся, кажу, ой, прабач, я забыўся. Калі там што? Яна говорит, ну як это? Ну вось тады, вось календар, калі ласка. Я тебе выслала на Google. Ну да, сапраўды. Tak, do sustreczy na koncertach i w wystawkach. Do sustreczy, sustrenimся обов'язково. To był wielki honor i zadowolenie. Wielki dziękuję za rozmowę. Żywy Białoruś. Żywie wieczne.